Хочу вам показаць сажалкі хмелеўскія з іншага ракурсу. Сюды трэба спусціцца па стромкаму схілу, але тут шмат людзей, нягледзячы на вечаровы час, загараюць і нягледзячы на тое, што зараз сярэдзіна верасня. Таксама людзі плаваюць на каяках. Хутка мы ўжо зловім захад сонца. Заплюшчыны вочы на расставанне, ды не зачыніць душы. У сэрцы маім будуць